старт на вышэйшым рэгіянальным узроўні. 5-й бізнес-форум Гомель-Бранск адкрывае рабочая сустрэча старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко і часова выконваючага абавязкі губернатара Бранскай вобласці Ягора Кавальчука. На парадку дня канкрэтныя лічбы і эканамічная вага суседства. Па выніках мінулага года Браншчына трывала замацавалася ў тавараабароце Гомельскай вобласці. Галоўныя драйверы росту – машынабудаванне, будаўніцтва, мясаперапрацоўка і харчовая прамысловасць. Зараз планка ўзнятая вышэй, курс узяты на цесную прамысловую кааперацыю. Ад дыялогу да маштабнай сесіі. Афіцыйная праграма працягнулася пленарным пасяджэннем. Бранская вобласць сёння галоўны эканамічны партнёр Гомельшчыны з магутнай дынамікай. Толькі за першы квартал гэтага года тэмп росту тавараабароту узляцеў да 120%. Эканамічны мост паміж рэгіёнамі – гэта скразны рух тавараў па 800 пазіцыях. Узаемныя пастаўкі закальцаваныя на сотнях вытворчасцяў. Паўсотні гомельскіх прадпрыемстваў адгружаюць прадукцыю на Браншчыну, а яшчэ 100 імпартуюць бранскія тавары. Ацаніць маштаб партнёрства дазваляе канкрэтны вынік. За год прошло серьезное переоснащение. Два предприятия с совместными проектами готовы участвовать в проектах, которые проходят на территории Российской Федерации, Республики Беларусь, но и готовы включиться в будущее быстрое развитие этих проектов. Это как бы один из этапов прошел, он будет очень серьезно развиваться. Узаемную цікавасць пацвярджаюць і расійскія партнёры. Свае прыярытэты і новыя эканамічныя нішы для сумеснага бізнесу пазначылі прадстаўнікі Браншчыны. У прам інтэграцыі на слыху не толькі тандэм Гомсельмаша і Бранск-Сельмаша, але і свежы праект гомельскага электратэхнічнага і тэрматрон-завода. Але спыняцца на гэтым нельга. Патэнцыял значна шырэйшы. Я бы очень рассчитывал на то, что мы нарастим наше сотрудничество в сфере пищевой перерабатывающей промышленности, потому что эти компетенции есть как со стороны Гомельской области, так и со стороны Брянской области. И здесь, безусловно, мы должны взаимодополняться и, как совершенно верно отметил Иван Иванович, развиваться в сфере экспорта. Ну, нам самим все не съесть, надо кормить, так сказать, наши большие дружные страны. Галоўны вынік вялікай дыскусіі не словы, а юрыдычныя абавязательствы. Фінальным акордам пленарнай часткі стала падпісанне цэлага шэрагу пагадненняў аб супрацоўніцтве. Гэта планы мерапрыемстваў на некалькі гадоў, асобна замацаваны ўзаемадзеянне гарадоў Гомеля і Бранска. Ад тэорыі да практыкі наступным пунктам на карце форуму стала высокатэхналагічнае прадпрыемства «Алкапак». Для бранскіх партнёраў гэты брэнд у прадстаўленні не мае патрэбы. Лагістычныя ланцужкі настроены даўно. Частка інавацыйнай упаковачнай прадукцыі завода стабільна сыходзіць на расійскі рынак. Але цяперашні візіт – гэта прыцэл на пашырэнне партфеля заказаў. На падыходзе новыя сумесныя праекты, якія дазволяць загрузіць магутнасці і ўмацаваць прамысловы тандэм рэгіёнаў. Мы производим упаковочные решения для компании Брянск-Спиртпром, являемся одним из основных их поставщиков. В дальнейшем будет только развиваться сотрудничество, есть новые проекты на этот год и на следующий. Мы делаем новые виды укупорочных устройств для упаковки алкоголя. Брянск-Спиртпром является одним из ведущих производителей алкоголя в России, и мы давно и очень плотно и хорошо сотрудничаем. Задавали очень много вопросов по существу, и некоторые тематики для дальнейшей разработки были тоже приняты во внимание. Форум – гэта не толькі пра эканоміку, але і пра агульныя сэнсы. Хвіліна маўчання і цырымонія ўскладання кветак на плошчы Паўстання, даніна павагі тым, хто абараніў нашу мірную будучыню. У нас адна гісторыя і агульная гістарычная памяць. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казулоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».